Евангелие паводле святого Марка. Калі яны прыйшлі ў месца, якое называлася Гецсеманія, Езус сказаў вучням сваім: «Сядьце тут, пакуль я памалюся». Ён узяў з сабою Пятра, Якуба і Яна. І ахапіў яго страх і трывога, і сказаў ім: «Засмучана душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце». Адышоўшы крыху ўперад, упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, абмінула яго гэтая гадзіна. І казаў: «Абба, Ойча, ты ўсё можаш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не чаго я хачу, а чаго ты». Калі вярнуўся і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Сымоне, спіш? Ты не мог чуваць адной гадзіны? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе. Сапраўды, дух ахвочы, але цела слабое». І зноў адышоўшы, маліўся тымі ж словамі. Вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. А яны не ведалі, што яму адказаць. І прыйшоў ён трэці раз і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце і адпачываеце? Досыць, настала гадзіна. Вось выдаецца Сын чалавечы ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік».
Счастливого дому добраться. Хай Боженька благословляет вас всіх.